Выборы з'яўляюцца свабоднымі і праводзяцца на аснове ўсеагульнага, роўнага і прамога выбарчага права пры тайным галасаванні. Гэта замацавана ў артыкуле 3 выбарчага кодэкса Рэспублікі Беларусь. А адпаведна 5 артыкулу выбарчык асабіста вырашае, ці ўдзельнічаць яму ў выбарах і за каго галасаваць. Аднак на кожных беларускіх выбарах маюць месца так званыя загоны. Гэта калі падчас дэтэрміновага галасавання студэнтаў, вайскоўцаў і працоўных у дзяржаўных установах прымушаюць галасаваць. А між іншым, гэта з'яўляецца грубым парушэннем выбарчага заканадаўства. Што варта ведаць пра свае выбарчыя правы? Вы маеце права самастойна вырашаць, ці ўдзельнічаць у выбарах і за каго галасаваць. Вы маеце права галасаваць у любы зручны для вас дзень. У прыватнасці, дэтэрміновае галасаванне – ваша права, а не абавязак. Вас не маюць права адлічыць з універсітэта, звольніць з працы, пагражаць, пазбавіць часткі заробка або выселіць з інтэрната за ваш выбар. Усё гэта незаконна. Калі вы ці вашыя знаёмыя сутыкнуліся з загонам, абавязкова паведамляйце праваабаронцам, а таксама не забывайце прыкладаць відэа, аўдыё і фота, якія сведчаць пра зафіксаваныя парушэнні выбарчага заканадаўства. Галоснасць – моцнае супрацьдзеянне загонам. Паведаміць пра выпадкі загонаў можна па гэтай спасылцы.